Вітаю, гэта Белсад Зум, Віталь Бабін і сёння ў нас. У Беларусі паскорыўся рост заробкаў, ці варта чакаць падвышэння коштаў. І Танас Наўседа перамог у другім туры на прэзідэнцкіх выбарах у Літве. Да чаго рыхтавацца беларусам у гэтай краіне? Больш за 5000 беларусаў аддалі свае галасы за кандыдатаў у каардынацыйную раду. У бліжэйшым будучым беларусаў можа чакаць рэзкі скачок коштаў, прагназуюць аналітыкі Еўразійскага банку развіцця. Прычыною служыць рост заробкаў як рэальных, так і сярэдніх. У красавіку рэальныя заробкі выраслі больш як на 15% у параўнанні з аналагічным перыядам летась. Намінальны ж сярэдні заробак у мінулым месяцы склаў 2182,5 рублёў. Традыцыйна паводле гэтага паказніка лідаруе Менск, амаль 3000 рублёў. Інфляцыя паводле афіцыйнай статыстыкі захоўваецца на ўзроўні крыху больш за 5,5%. Што ж да прагнозаў наконт інфляцыі, то сёлета Міжнародны валютны фонд і Цэнтр эканамічных даследаванняў БЭРОК чакаюць яе на ўзроўні крыху больш за 6%, а Еўразійскі банк развіцця 8%. З намі на сувязі экспертка Цэнтру БЭРОК, эканамістка Анастасія Лузгіна. Спадарня Анастасія, вітаю вас. Добрый день. Ці сапраўды варта чакаць падвышэння коштаў, як прагназуюць эксперты Еўразійскага банку развіцця? Что касается риска увеличения цен, то такая вероятность существует. Да, и с учетом последних тенденций, которые мы видим в экономике Беларуси, она становится только такой более реальной. Да? Почему именно я так считаю? Ну, во-первых, по последним данным, да, мы уже, как было озвучено, рост реальных заработных плат, то есть заработных плат с учетом инфляции за апрель этого года по сравнению с апрелем прошлого года выросли более чем на 15%. То есть это очень, конечно, высокие показатели. Ну и надо не забывать, что, естественно, цены в Беларуси жестко регулируются, что вот этот инфляционный навес, он возникает. Просто сложно, конечно, говорить, какой он сейчас, да, потому что как бы мы не можем оценивать реальную ситуацию, картинку, исходя из того, что, ну, как бы жестко, тут важно, действуют не рыночные законы, а сейчас, да, а именно административное, больше государственное регулирование. Вот. Но риски есть, да, и, как я сказала, они усиливаются по последним трендам. Но опять-таки я не могу сказать, что это вот произойдет ускорение и вот в ближайшее время. То есть, скорее всего, мы увидим некоторое увеличение инфляции в ближайшие там в этом году, но оно не будет там, по крайней мере, сильно выходить за рамки прогнозных значений, да, и скорее, это я все-таки связываю, что опять-таки тут мы помним, что в следующем году выборы, да, и это тоже может сыграть как фактор, когда чиновники все-таки будут очень жестко контролировать цены. После этого, после выборов, вполне возможно, ситуация может резко развернуться в сторону ускорения цен. Но даже в этом году, если вот мы будем видеть, что заработные платы, доходы населения продолжат расти в таких продолжит расти активными темпами, как вот сейчас мы наблюдаем, то, конечно, по крайней мере, за пределы прогнозных значений инфляция может к концу года выйти. На ваш погляд, што ў першую чаргу падаражэе, да чаго рыхтавацца самім беларусам? Здесь очень сложно, конечно, говорить, потому что, ну, можно сказать, что, естественно, это скажется прежде всего на товарах, потому что именно товары больше всего, да, вот жестко регулируются, цены на услуги в меньшей степени. Но здесь нужно понимать, что если произойдет, да, вот либо власти решат, либо вынуждены будут решить отпустить цены, то цены будут расти на основную часть товаров, потому что зачастую они друг с другом взаимосвязаны. Ну, например, если дорожает бензин, соответственно, дорожают и другие товары, да? Потому что издержки на бензин, они входят в
издержки ряда предприятий, которые производят различного рода товары и продукты. Вот, поэтому, ну, тут нельзя так четко выделить какую-то, ну, на мой взгляд, группу товаров будут дорожать и ам, потребить разные, да, вот их группы, как импортные, так и отечественного производства. Какие-то более активны, какие-то менее активны, но в любом случае, скорее всего, это коснется, когда уже идет рост цен, да, то он идет уже по большей части продуктов. Единственное, что может, допустим, какие-то сыграть сезонные факторы, когда, например, на фрукты, овощи летом, допустим, да, снижаются а, цены, да, но это так, ну, это опять-таки это конъюнктурные такие вещи сезонного характера. Вот. А так, в целом, все равно там больше либо в меньше, чуть в большей, чуть в меньшей степени, но, скорее всего, в этом случае выливается все в общий рост цен. Яшчэ раней Нацбанк заяўляў, што віною росту коштаў можа паслужыць наяўнасць так званых дадатковых грошай у абарачэнні. Ці гэтыя грошы па-ранейшаму застаюцца у гэтым абарачэнні? Хороший вопрос на самом деле, потому что я как раз посмотрела статистику по росту наличных денег в обороте, и в данном случае можно сказать, что ситуация несколько изменилась. Именно рост наличных денег, он сохраняется. Наличная денежная масса, она растет не так активно, как, например, это было год назад. Например, если за январь-апрель 2023 года, то есть апрель по сравнению с январем, наличные деньги в обращении выросли на 14,9%, то аналогичный показатель за 24 год уже, да, то есть апрель по отношению к январю 24 года составил 7,3%, то есть замедление темпов роста в 2 раза. И что еще здесь интересно, что вот переводные депозиты, да, то есть депозиты, которые сразу можно как бы снять, да, то они там вообще показывают отрицательный рост с начала года. То есть переводные депозиты населения, имею в виду, они с начала года сократились на 6,3%. При этом более активно по сравнению с прошлым годом на сегодняшний день растут срочные депозиты. Да, то есть и это, кстати, работает в сторону стабилизации как бы экономики, да, и в том числе стабилизации инфляционных вот этих вот рисков. То есть как раз ситуация несколько улучшилась в этом отношении за счет того, что Центральный банк с начала этого года начал, пусть и достаточно осторожно, но несколько ужесточать, да, денежно-кредитную политику. Ну, и как бы мы и сами, да, видим, что Центральный банк заявлял о том, что эти риски есть, и вот он немножко, ну, с учетом возможных условий, старается их снизить. Дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Пожалуйста. Мы больш чымся суседзі, мы сябры і хаўруснікі. Святлана Ціхановская павіншавала Гітанаса Наўседу з перамогай на прэзідэнцкіх выбарах у Літве. Як гэта паўплывае на беларусаў, якія пражываюць у гэтай краіне, вашай увазе каментарыі старшыні таварыства беларускай культуры ў Літве Александра Адамковіча. Мне здаецца, што яго палітыка, яго рыторыка мяняцца прынамсі кардынальна не будзе. Тут таксама гляджу, што і дарадцы ягоныя дапамагаюць у такім накірунку весці яго палітыку. Таму вось маё меркаванне, што асабліва нічога мяняцца не будзе, але як кажуць, пік гэтага ліцвінізму ўжо прайшоў і скончыўся, і рыторыка і Наўседы стала мякчэйшай, і адносіны некаторых нацыяналістаў, як кажуць, это вастрыня спала. Ну, але я думаю, што кардынальных зменаў не будзе. Пазіцыя Наўседы да беларусаў змянілася пасля вось яго паездкі ў Чэхію, калі ён прыйшоў да помніка Скарыны, там усклаў кветкі, напісаў вялікаму літоўскаму дзеячу і
беларусы моцна абурыліся. Пайшла вялікая крытыка, і вось з гэтага моманту бачу ягоныя такія пазітыўныя ці станоўчыя адносіны да беларусаў рэзка змяніліся на негатыўныя. Магчыма, вось за гэтай крытыкі з беларускага боку. І вось я думаю, што карані нават звязаныя не з вайной ва ўкраіне, не з расійскай агрэсіі, а вось такая вось крыўда запала ў яго на беларусаў. Што, як кажуць, далі яму ведаць, што скарына не вялікі літоўскі дзеяч, а беларускі. Осень ужо будуць выбары парламента, і расстаноўка сіл у парламенце хутчэй за ўсё зменіцца. Прынамсі, сацыялагічнае пытанне паказвае, і прэзідэнцкія выбары гэта паказалі. Таму я думаю, што раскладка палітычных сіл будзе іншай, але я не думаю, што будуць вялікія змяненні ў адносіны да беларусаў. Хаця спадзяюся, што будуць такія больш мяккія адносіны. У Менску не будуць прадаваць алкагольныя напоі нецвярозым асобам. Такім чынам сілавікі хочуць пазмагацца не толькі з алкагалізмам, але і са злачыннасцю. Эксперымент пройдзе з 1 па 30 чэрвеня. І толькі ў адным раёне нашай сталіцы, Кастрычніцкім. Іншыя навіны з Беларусі і замежжа вашай увазе. Паход да нарколага скончыўся крымінальную справу для жыхара Бярозы. 40-гадовага мужчыну выклікалі на агляд. Ісці ў шпіталь той пастанавіў не з пустымі рукамі. Бярозавец узяў з сабою фалаімітатар, які адмыслова набыў у інтэрнэце, і наклеіў яго на дзверы кабінету нарколага. Свой учынак мужчына патлумачыў тым, што хацеў адпомсціць доктару. Сілавікі расцанілі ягоныя дзеянні як хуліганства. Адпачынак на пляжы ў Лепелі ледзьве не скончыўся штрафам для беларускі. Жанчыне, якая надумала прабавіць час каля вадаёму, сілавікі ўказалі на шэраг абмежаванняў. Маўляў, загараць трэба толькі стоячы, ды нельга карыстацца навушнікамі і пакідаць рэчы на беразе без нагляду, бо гэтыя дзеянні нібыта ствараюць крымінальную сітуацыю. Парушальнікаў сілавікі абяцаюць караць рублём. Валанцёры ў Вільні дапамаглі аднавіць разбураны мемарыял беларускім ахвярам рэпрэсіяў. У паліцыі паведамілі, што пагром памятнага месца каля лукашэнкаўскай амбасады ў сталіцы Літвы учыніў, цытата, чалавек з неадэкватнымі паводзінамі. Вандала затрымалі, ён цяпер пад следствам. Ва ўкраіне загінуў яшчэ адзін беларус, які ваяваў на баку Расіі. Гэта былы спецназавец з Ліды Руслан Мікіцін, паведаміла выданне «Наша Ніва». Знаёмыя мужчыны сцвярджаюць, што ён апошнім часам жыў у Расіі на радзіме жонкі, а ваяваць пайшоў з уласнай ініцыятывы. Яны ж мяркуюць, што Мікіцін загінуў каля Харкава 16 траўня. На выбарах у каардынацыйную раду ўжо прагаласавала больш за 5000 нашых суайчыннікаў. У трэці і апошні дзень галасавання размаўляем са старшынёй выбарчай камісіі Аленай Прыходзька. На жаль, галасаванне з Беларусі мы адсачыць не можам, таму што галасаваць наўпрост з Беларусі без выкарыстання VPN немагчыма. Мы наўмысна гэтую функцыю прыбралі, каб проста людзі праз тое, што яны там уже не ўпэўненыя карыстальнікі інтэрнэту, не маглі сябе падставіць. То бок беларусы з Беларусі могуць галасаваць выключна праз VPN альбо праз сайт. І у нас ёсць лічба, яе можна выдзеліць тых, хто прагаласаваў не праз дадатак, а праз сайт. Але яе нельга назваць у чыстым выглядзе, што гэта дакладна беларусы з Беларусі. Не, гэта любы чалавек мае магчымасць альбо спамаваць дадатак праз яго прагаласаваць, альбо праз сайт. Ён абірае зручны метад. Таму, можна сказаць, што ў гэтай лічбы высокая верагоднасць таго, што ёсць беларусы з Беларусі, але дакладных лічбаў няма і не будзе. Таму што немагчыма. Тое ж самае можна сказаць з VPN-амі. Мы бачым вельмі добра і дакладна па лічбах, з якой краіны ідзе галасаванне. Гэта у нас ёсць геаграфія і дакладныя лічбы. І вось, напрыклад, Нідерланды, Нямецчына, Францыя. Намі таксама, мы маем здагадку, што вялікая колькасць у гэтых лічбаў, магчыма, людзі з Беларусі, якія карыстаюцца VPN-ам.
Ну, тому що звичайний користальник, калі ён там навмисна не на там Японію, наприклад, не обирає там ці якусь екзотичну країну. Звичайно, там ці по умовчанню ці стоять налады, звичайно, Нідерланди, Німеччина, там Франція, європейські країни. Але гэта таксама не чистые лічбы і сцвярджаць, што гэта ось дакладна беларусы з Беларусі, конечно, мы не можем, але такая высокая верагоднасць ёсць. Станам на зараз мы готуемся до того, что сегодня у 0 гадзін по мінскім часе, у 23 гадзіны по Варшаве мы спыняем выборы, адразу же абвяшчаем вынікі і колькасць агульную, і колькасць за кожны спіс, і адразу размяркоўваем мандаты. На гэтую падзею мы запрасілі прадстаўнікоў выбарчых спісаў, і таксама СМІ могуць далучыцца да гэтага. Мы будзем гэта весці ў прамым эфіры стрым, гэтым можна будзе назіраць. І пакуль плануем мы так, калі не здарыцца нейкага такого форс-мажору, які літаральна спыніць працу электаральнай платформы. Вось калі не будзе яна дасяжная, альбо там штосьці такое здарыцца, вось толькі ў такім выпадку мы зафіксуем гэты час і працягнем выбары. Іншых падставаў працягваць іх выбарчая камісія не бачыць. Калі там дадаць пра рэзанансныя апошнія там скандальныя выпадкі, то яшчэ проста хочу заклікаць тым, хто цікавіцца логікай прыняцця нашых рашэнняў і тлумачэннем, калі ласка, зайдзіце на сайт Координацыйнай рады, там выкладзены рашэнні з усімі тлумачэннямі, чаму выбарчая камісія іх прыняла і чаму менавіта такія. Таму не карыстайцеся, калі ласка, інтэрв'ю і меркаваннямі людзей, а просто зайдзіце і прачытайце дакументы, з якіх будзе разумела, чаму прынята менавіта такія рашэнні. На мемарыял у Курапатах распачалася новая атака. Вандалы паламалі вялікія крыжы на Галгофе і на ўваходзе ў мемарыял, а таксама апаганілі абраз Маці Божай. З гэтай нагоды выказаўся адкрывальнік Курапатаў, палітык Зянон Пазняк. Што гэта азначае? Гэта азначае тое, што пасля прыезду Пуціна пачалася новая кампанія па знішчэнню беларускай памяці. Курапаты – гэта вельмі важны помнік для беларускай гісторыі, які сведчыць аб генацыдзе беларускага народа. Але самае важнае тое, што гэта помнік, які выявіў улікі. Бо тое, што было раней, сведчанні архіўныя, сведчанні сведкаў, гэта тое, што недастаткова для суда. А вось Курапаты выявілі трупы, выявілі сотні тысяч беларусаў, замардаваных расійскімі бальшавікамі. І гэта ёсць сведчанне для суда над расійскай сістэмай. Гэта быў Белсат Зум. Глядзіце нас штодзённа ад панядзелка да пятніцы, адразу пасля выдання аб'ектыву. Ну а я, Віталь Бабін, развітваюся з вамі да хуткай сустрэчы на Белсаце.